Калі мне мясцовыя распавядалі, што тут хадзілі дзесьці паўліны, я падумала, што яны проста пераблыталі з Ладзенкаўскім паркам, таму што там і сёння можна пабачыць гэтых паўлінаў. І што вы думаеце, я паехала у гэтым годзе ў нацыянальную бібліятэку і ўзяла пачытаць кнігу Яніны Ўмястоўскай, якую яна пакінула свае мемуары. Яна напісала ў 1928 годзе свае мемуары, і там змясціла шмат фотаздымкаў. І там быў фотаздымак паўлінаў гэтых. Як я ўзрадавалася, што тое, што распавядалі мясцовыя, гэта не аказалася хлуснёй. Дарэчы, палац вельмі арыгінальных з тых часоў, як пакінулі Ўмястоўскі, дзверы, панэлі, фрэскі. Гэта ўсё было пры Ўмястоўскіх. І самае каштоўнае, на мой погляд, што тут засталося, гэта кафля. Кафля фірмовая. Гэта Вілерой-Бог. Да гэтай пары яны выпускаюць фірмовую сантэхніку і кафлю. Знаходзіцца ў Нямецчыне, а менавіта ў Мэтлаху. Там галоўны іх офіс. І вось уявіце, гэтай кафлі 150 гадоў. Яна не выцвела, з ёй нічога не здарылася. Хоць гэта з другога паверха, які ўжо абрынуўся. І вось на падлогах у кожным пакоі на першым паверсе арыгінальная кафля і на розны ўзор. Вось вы прыедзеце, паглядзіце, калі ласка. У кожным пакоі, каб пацяпляць такі вялікі палац, знаходзіўся камін і печка. І вось у адным пакоі галоўным знаходзілася такая печка па матывах Хана Хрысціяна Андерсена. Кожная кафля была на асобны сюжэт. Я яшчэ сама яе бачыла, там нейкія шляхцічы намаляваныя, мядзведзі, нейкія панны. Чароўная была печка, і яе адну ноч вынеслі з палацу, скралі. І вось все, што ад яе засталося. Вось можаце паглядзець, это такія фрагменты, паглядзіце, якая якасць. Сёння ў палацы вядуцца трошкі такія рэстаўрацыйныя працы, а таксама мы ўжо задзейнічаем палац у анімацыях, вось трошкі зрабілі тут, бачыце, свечачкі паставілі, герб паставілі. Дарэчы, гэта герб першага ўладальніка маёнтку Ежы Жэмлы. У яго быў герб сякера, а пасля у кнізе Яніны Ўмястоўскай я вычытала, што яна таксама была, яе мама была з гербу сякера. Першы ўладальнік Жамаслаўля быў з такім гербам, і апошняя ўладальніца была з гербам сякера. Робім розныя анімацыі. Вось такая у нас ёсць кніга бібліятэка Ўмястоўскіх. Вось бачыце, спаленая бібліятэка, таму што яе не вывезлі і яе разрабавалі. Тое, што узгадвае Яніна Ўмястоўская, што вось скураныя пераплёты вось гэтых кніг з іх бібліятэкі мясцовыя здзіралі і рабілі сабе боты. А пергаменты вось дарагія з пергаментаў рабілі анучы. Цікавая цэгла. Гэта вогнестойкая цэгла. Напрыклад, вось гэта, бачыце, Рамсей напісана, гэта з Англіі прывозілася. Пріма гэта з Піцера. Кісаріца гэта з Польшчы. І таксама Ўмястоўскія выпускалі сваю цэглу. Быў завод у Дабраўлянах. І вось бачыце, тут значак У. Гэта значыць Ўмястоўскія. Або яшчэ можна расцэньваць як удача. Таксама фірмовымі былі кафля ад печак. Вось тут напісана, напрыклад, Берлін. Але пасля ўжо Ўмястоўскія, калі ў Беларусі з'явіліся ўжо свае заводы, яны пачалі замаўляць айчынную вытворчасць, і вось гэта ўжо з Навагрудку кафля. Гэта Берлін, а гэта Наваградак. А вось гэта печка адрозніваецца ад усіх астатніх. І яна такая цікавая. Гэта тагачасная мікрахвалёўка. О, бачыце? Мікрахвалёўка. Тут разгравалася ежа, каб падаваць пасля да стала вось туды. Тут знаходзіліся вось шафы з посудам. І перад тым, каб накрыць стол, вось тут усё рабілася. А зараз мы з вамі спусцімся ў сутарэнні. Асабіста ў мяне і, магчыма, там у некаторых нашых супрацоўнікаў ёсць падазрэнні, што вось гэтыя сутарэнні яшчэ старэйшыя за сам палац, таму што яны трошкі адрозніваюцца ад іншых, якія вось у тым баку. Ёсць меркаванне, што гэтыя сутарэнні яшчэ належалі першаму палацу драўлянаму, які тут знаходзіўся. Яны вельмі цікавыя. Тут захоўваліся розныя прыпасы, віно тут захоўвалася. Таксама захавалася гэтыя дзверы з лістоўніцы. Вельмі цудоўнае дрэва, якое прастаяла больш за 150 гадоў. Я, канешне, не будаўнік, але я заўважыла з маімі знаёмымі, што вось тут цэгла, бачыце, кепска абпаленая,
А вось тут яна ўжо такая жорсткая. І тут, калі паглядзець, чаргуецца. Кепска апалена, добра апалена. Кепска апалена, добра апалена. Відаць, ці эканомілі матэрыялы, ці нейкая партыя была кепская. Невядома. Мне вельмі прыкра і балюча, што будынак прастаяў 2 вайны, і ў наш з вамі час ён даведзены да такога стану. Але ўсё роўна надзея ёсць, бо сёння ён у прыватнай уласнасці. І маёй марай дзяцінства, вось я жыла вось там і кожны дзень назірала за палацам. І маёй марай было заўсёды аднавіць гэты палац, каб гэты палац аднавіўся. А гэта будынак лядоўні. Тут такая яма вялікая, і там захоўваліся прадукты. І моя маці распавядала, што яны заходзілі туды, і там нейкі лёд з возера, і там такая вялікая яма ім здавалася. І сёння ён выглядае трошкі лепш за астатнія будынкі. Чаму? Таму што да гэтай пары, калі палац перадаваўся, там быў нічыйным, то да гэтай пары вось гэтая лядоўня, яна належыць вінакурні, якая дзейнічае да гэтай пары. Вінакурня таксама пабудавалася ў канцы 19 стагоддзя мястоўскімі, і сёння там разліваюць шклоўмывайкі. Карацей, нам так пашанцавала, я сама тут не была з дзяцінства. Я памятаю, што вось гэтыя былі проста хлеўчыкі таго, каб тут захоўвалі сена нейкае, як гаражыкі такія, ведаеце, у кожнай сям'і. А зараз пакажуць, што там унутры. Когда телеги приезжали, то есть можно было зерно или отсюда подавать туда, или оттуда обратно. И туда кидать, так? Да, вот здесь тоже вот дверцы открываются на первый этаж. Ой, страшно тут. Ага, и дырка такая тут. Угу. Цікаво. А, і ось підняється, да. Ну, лебедка такая. Да, типа крана. Ну, класс. Сушилок не было, сушили на чердаке, грубо говоря, получается на 3-м этаже. И в потолке есть такие окошки. По мере просыхания зерно опускали ниже, ниже, ниже. Сейчас вам покажу, где-то вот оно. Вот такие окошки везде. Ага. И по мере просыхания зерно спускали ниже. То есть оно там просохло, его хоп сюда ниже, а отсюда уже... О, боже мой. На якую становиться? На гэту? Оп! Ага, цікаво тут. Таке поддашша. Тут так само классный вид. Ну, он здесь не хотели. Калі скончылася Першая сусветная вайна, то немцы, выехаўшы з гэтага будынка, прыхапілі з сабой такія-сякія каштоўнасці. І пасля была рэвалюцыя, польска-савецкая вайна. Усё завяршылася Рыжскай мірнай дамовай 1921 года, калі тэрыторыя заходняй Беларусі адышла Польшы. І Яніна змагла сюды прыехаць. І калі яна сюды прыехала, яна проста прыйшла ў засмучэнне, у вялікае засмучэнне. Бо ад былой велічы амаль што нічога не засталося. Было ўсё разграблена. Яна піша, што гэта не саветы зрабілі, не немцы, а менавіта мясцовыя жыхары, якія ўсё ламалі, разбівалі люстэркі, разрабавалі бібліятэку, і пры тым, што яны не чыталі кнігі, а іх палілі, рабілі сабе са скуры боты і гэтак далей. Яніна не змагла тут заставацца ўжо, бо ёй было вельмі шкада. І яна была такой добрай асобай, якая клапацілася пра увогуле сусвет. Яна вырашыла падарыць гэтыя землі Віленскаму універсітэту для навуковых мэтаў. І вось сведчанне таго, вось гэтыя слупы, якія засталіся да гэтай пары, гэта 4 слупы, якія стаяць па перыметры ўсёй вёскі. І тут напісана: Жымыслаўская фундацыя навукова, Владыслава і Яніны графства ў Мястоўскіх пры універсітэце Віленскім. Это значыць, што гэтыя землі ўжо належалі універсітэту. Тут жылі студэнты, вучыліся тут і, здаецца, разводзілі дрэвы. А зараз я вам раскажу пра адзіны ў Беларусі касцёл, названы ў гонар святога Владзіслава. Я ўжо казала, што ў 1905 годзе было завершана будаўніцтва гэтага касцёла ў неагатычным стылі, як тады было модна. І уладальнік Жымыслаўля
Уладзіслаў памёр. Яго жонка Яніна паклапацілася пра перапахаванне ў мястоўскіх. Раней яны знаходзіліся каля касцёла, побач з драўляным. І яна зрабіла крыпту, абклала ўсё венецыянскай мазаікай і змясціла гербы родаў, з якімі былі родныя ў мястоўскія. Там ёсць сваіх родзічаў і Уладзіслава родзічаў. І там вось такі цэлая арка, выкладзеная гербамі розных радоў. Вельмі раю туды вам патрапіць калі-небудзь. І яшчэ цікава, што дзеля будаўніцтва гэтага касцёла Уладзіслаў пабудаваў цэлую цагельню. Але проста так не зробіш такую сакральную пабудову з нейкай цэглы яшчэ, якая невядома як сябе павядзе. Таму у Жымыслаўлі першапачаткова быў пабудаваны яшчэ дом для прыслуг з гэтай цэглы. І да гэтай пары ў гэтым доме жывуць людзі, гэта шматкватэрны дом. І там ёсць таблічка, пабудавана Уладзіславам у Мястоўскім у 1903 годзе. А пасля гэтага, калі цэгла сябе добра праявіла, ужо пабудавалі вось гэты шыкоўны касцёл, які, дарэчы, ніколі не зачыняўся. І нават у савецкі час мясцовыя жыхары самі праводзілі набажэнствы, самі адстойвалі касцёл, каб з яго не зрабілі торговае зернясховішча. Сама Яніна Умястоўская памерла ў Рыме ў 1941 годзе. Перад гэтым яна заснавала там фонд дапамогі палякам у Італіі. І да гэтай пары гэты фонд дабрачынны дзейнічае. І калі рэстаўравалі касцёл у 90-х годах, то з гэтага фонду былі выдаткаваны грошы на яго будаўніцтва. А ў сутарэнні касцёла знаходзіцца адна пустая магіла. І гэта Яніны Умястоўскай. І я спадзяюся, што калісьці прах Яніны будзе перавезены сюды, менавіта ў тое месца, пра якое яна дбала і вельмі моцна любіла.